Раз, два.
Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Пане Езу, прагнем прайсці гэты крыжовы шлях з такім пачуццём любові, з якім рабіў гэта святы Францішак, ушанавальнік твайго крыжа. Хочам разважаць вялікую любоў тваю, якая патрабавала ажно такой вялікай ахвяры. Прагнем фармаваць сваё жыццё у школе крыжа і любові. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя першая. Езус осуджаны на смерть. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший руку свою, свет откупил Ты. Христу вынесли несправедливый присуд. Осудили таксама справу Яго жыцця, касцёл. Нашы грахі руйнуюць Яго далей. Езус аднаўляе сваю муку, прымае смяротны прысуд. Хоча адкупіць святыню людской душы. На дапамогу запрашае нас, сыноў святого Францішка. Ідзі адбудаваць мой касцёл. Езу найдаражэйшы, гэта не Пілат, а грахі прыгаворваюць цябе сёння на смерць. Няхай гэты прысуд і твой балючы шлях зацвярджаюць мяне ў рашэнні ніколі не зневажаць цябе. Хачу добром перамагаць зло. Учыні, Пане, каб па прыкладу святого Францішка я заглыбіўся ў сардэчныя разважанні тваёй балючай мукі. Маці Божая балесная, выпрасі нам ласку, каб мы нікога не асуджалі, а калі нас будуць крытыкаваць і несправядліва асуджаць, дапамажы з любоўю і пакорай гэта прыняць і прабачыць. Ojcze Spradwieczny, ахвярую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего, Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всякого свету. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация другая. Иисус бере крыж. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог раскрывший руку свою, свет откупил Ты. Езус добраахвотна прымае на сябе крыж і разам з ім ахвяру. Гэтую ахвяру Христус прагне класці за касцёл. Беручы крыж на свае плечы, Езус хоча асвяціць кожны наш штодзённы крыж. Вартасць гэтага крыжа узрастае па меры таго, як добраахвотна хочам яго прыняць. Паводле слоў Хрыста, калі хто хоча пайсці за мною, няхай адрачэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Калісьці пан Езус задаў Францішку пытанне: каму лепш служыць, пану ці слузе? Калі я выбраў тваё, пане, служэнне, прагну спаўняць яго штодзённа. Ты дзеля мяне ўзяў крыж на свае плечы, а я за святым Пятром хачу насіць цяжары братоў маіх, каб споўніць тваю запаведь любові. Маці Божая балесная, якая суправаджала Езуса на крыжовым шляху,
Навучи нас побожно поклоняться и разважать муку Твоего Сына, нашего Збавителя. Езу тихий и покорный сердцем, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация третья. Езус падая перший раз. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Напэўна, цяжкі быў для знясіленага Пана Езуса гэты крыж. Пахіснуўся пад ім і ўпаў на зямлю. Колькі абыякавых людзей глядзіць на гэта. Ніхто не падышоў дапамагчы яму. Кожны думаў пра сябе. Хрыстус застаўся адзін пад крыжам. Сёння зноў гучыць кліч Хрыста. Гэты кліч – просьба аб новых святых францішках 21 стагоддзя, якія паўтарылі свету словы серафімскага айца. Любоў неўзлюблена. Паспяшайма Езусу на дапамогу, з любові, якая нас вабіць. Пане Езу, прымі маю дапамогу як сатысфакцыю за грахі і ўчыні, каб я ахвотна прымаў крыжы і нягоды з намерам узнагароджання. А калі б упаў, падымі мяне сваёй ласкаю. Маці Божая балесная, выпрасі нам ласку, каб мы не грашылі і не павялічвалі Езусу цяжар крыжа. Сердце Езуса добрыні и любови полное, змилуйся над нами. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация четвертая. Езус сустракае свою мать. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Яднаючыся з беззаганнай маці, хачу пражываць кожную сустрэчу з Езусам. Сустрэча на крыжовым шляху павінна быць прыкладам кожнаму майму спатканню, як праз Слова Божае ці святую камунію, так і для кожнай сустрэчы з бліжнім. У кожным прыніжаным чалавеку пакутуе Езус. Марыя знаходзіцца блізка каля пакутуючага сына і вучыць, як са спачуваннем глядзець на любыя людскія пакуты і няшчасці, каб перамагла любоў. Марыя, хачу быць Тваім памочнікам і рыцарам, які выконвае Твае загады і пажаданні, каб несці дапамогу іншым. Праз пакуты Езусавага сэрца і параненай любові беззаганнай маці узруш, Пане, маё сэрца, каб у шчырым жалі ды пакуце аблегчыў Твае пакуты і суцешыў беззаганнае сэрца балеснай маці. Маці Божая балесная, навучы нас спагадлівай любові да бліжніх, якія терпяць. Вітай, Марыя, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация пятая.
Сымон дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ живого свою, свет купил ты. Дапамагчы Езусу несці крыж Сымона трэба было прымушаць. Не знайшоўся ніводзін ахвотны, адважны ці ахвярны, нават сярод аздароўленых. Усе ад яго адсунуліся, хоць ён узяў на сябе немачы нашы. Ён сам перанёс хваробы нашы. Святы Францішак з сапраўднай любоўю выношваў заўсёды ў сэрцы і захоўваў Езуса укрыжаванага. Пане Езу, не хачу адмаўляцца несці свой крыж. Ці калі будзе лёгкі і нескладаны, ці калі будзе цяжкі і прыкры, як твой. Ты даў нам прыклад. Радаснага даўцу любіць Бог. Хачу, як Сымон, як Францішак, дапамагаць табе ў маіх бліжніх у нясенні крыжа. Маці Божая балесная, навучы нас з любоўю і спачуваннем дапамагаць усім патрабуючым. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Я была спрад веку цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амінь. Ты за нас терпел от рана, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 6. Вероніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ живого свою, свет купил ты. Святая жанчына выцерла найсвяцейшае аблічча Езуса. На хусціне адлюстраваўся вобраз пакутаў, прычыненых яму людской злосцю. Христус пакінуў нам гэты вобраз, каб мы разважалі боль параненай грахом Божай любові. Францішкава дасканалая радасць у адказ на крыўдныя папрокі, асуджэнні і непрыемнасці, якія зносяцца дзеля любові да Хрыста, з'яўляецца далікатным выціраннем ягонага твару. Езу, ты найпрыгажэйшы з сыноў чалавечых. Балесная мука знішчыла прыгажосць тваю. Я знявечыў грахом красу сваёй душы, упрыгожанай тваёй ласкай. Только ты, збаўца, можаш мне вярнуць яе былую прыгажосць. Учыні гэта праз сакрамент пакуты. Гэтага ў цябе пакорна прашу. Маці Божая балесная, дапамажы захаваць адбітак Езуса церпячага ў нашых сэрцах, каб адчуваць любоў да кожнага чалавека і адносіцца са спачуваннем і любоўю да церпячых. Дзеля яго балеснай мукі. Будь милосердный до нас и до всего света. Ты за нас терпел от рана, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 7. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ живого свою, свет откупил ты. Паўтарае падзенне больш балючае. Аднаўляюцца раны. Новы боль працінае збаўца. Слабее яго сіла. Бог ляжыць знясілены на зямлі.
Але ў гэтай кволасці уладкаваецца моц перамога для мяне. Святы Францішак выбраў пакору. Збаўца і паслухмянасць, каб быць блізка каля прыніжанага Хрыста. Ведаў, што Христос устане. А тыя, хто удзельнічаў у яго кволасці, будуць чэрпаць моц і сілу з яго бягоннай збаўцы мукі. Найласкавейшы збаўца, сколькі разоў ты прабачаў мяне, а я зноў падаў у граху. Праз тваё паўтарэнне падзенне надзелі мяне прабачэннем і ласкай, навяртаннем таксама трывання ў дабру. Дай цноту пакоры, каб я ў спакусах заўжды шукаў ратунку ў цябе. Маці Божая балесная, не дазволь, каб мы паўторна падалі і грашылі. Аднак калі ўпадзем, бо слабыя, дапаможа нам падняцца і больш не грашыць. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змилуйся над нами и над всем светом. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стацыя 8. Езус суцяшае плачучых жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог, раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Езус з удзячнасцю прымае паказанае жанчынамі спачуванне. Хоць яно з'яўляецца выразам людскога бяссілля, аднак на пакутным шляху становіцца яно бясцэннай палёгкай. Пан Езу адначасова далікатна пачувае жанчын, якія плачуць. Каб плакалі хутчэй пра грэшніках, віноўцах ягоных пакут. Уразлівасць святого Францішка да незаслужаных пакут абудзіла словы: будзьма ціхімі, лагоднымі і сціплымі, якія наводзяць супакой сярод людзей. Не будзем ж судзіць іншых. Кожны няхай больш сябе крытычна судзіць і сцвярджае: Езу, збаўца мой, я аплаківаю мои грахі, памылкі таму, што цябе абразіў. Ведаю, аднак, што ты любоў, таму да цябе прыбягаю і прагну жыццём. Пацвердзіць Дэвід. Выключаю усякі грэх, які б пацярпеў любові. Маці Божая балесная, выпрасі нам з крыху сэрца шчыры жаль за грахі. Ойче спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго и Пана нашего Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всего свету.
Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стация 9. Иисус падает третий раз. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог раскрывший луку свою, свет откупил Ты. Третье падение – гэта доказ поўнага знесілення. Езус, губляе сілы, а цяжар крыжа і веліч нястрыманага зла кідаюць яго на зямлю. Христус узяў усе грахі на сябе, нават найцяжэйшыя. Хоча за ўсё адпакутаваць, хоць і падае пад іх цяжарам. Ідучы за святым Францішкам, шляхам пакуты, патрэбна і мне глянуць на сваё жыццё да гэтай пары. У прысутнасці Хрыста, які ляжыць, спытаюся: «Хто ты, Пане, а хто я?» Ты, Боже, прынізіўся, прымаючы постаць слугі. Я столькі разу імкнуўся да пустой славы, бязглуздых амбіцый, скараўся прад уласнай пыхай. Праз тваё балючае падзенне, Езу, дай мне сілы, каб пераадольваў чалавечыя матывацыі і мае кепскія схільнасці, і каб парупліва бярог скарб тваёй ласкі. Маці Божая балесная, не дазволь, каб мы паўторна грашылі. Аднак, калі ўпадзём, бо слабыя, дапамажы нам падняцца і больш не грашыць. Сэрца Езуса шчодрае да ўсіх, хто да Цябе звяртаецца. Змілуйся над нами. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стация 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Иису Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Здзіраючы з Езуса адзенне, яго пазбавілі права, якое аберагае чалавечую годнасць. Нават прад смерцю не пашкадавалі нявіннічага сярод людзей. У гэтым агаленні выявілася неверагодная велічнасць чалавека, яго неўміручай душы, створанай паводле Божага падабенства, якую нават людская злосць не можа знявечыць. Святы Францішак бярог анёльскую чысціню, а паміраючы быў як Христус. Агуленага за адзенне яго паклалі на зямлю і пасыпалі попелам. Такім чынам хацеў ён узнагародзіць збаўцу за тое бязлітаснае агаленне. Навучы мяне, Пане, паважаць людскую годнасць, а не адзенне. Ствары ва мне новыя чыстыя вочы, чыстую думку і сэрца, каб сваімі паводзінамі у адносінах да чалавека, думкаю, зрокам ці дотыкам памятаў, што адкуплены ён найкаштоўнейшай крывёй Езуса, і што можа ў ім прабываць Бог. Маці Божая балесная, выпрасі нам ласку, каб мы больш не ранілі грахамі найсвяцейшага цела Твайго Сына Езуса. Езу ціхі і пакорны сэрцам. Ужми сердце наше до Твоего подобия. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стация 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Иису Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Расцягнулі Езусу ногі і рукі.
и прибили цвікамі да крыжа. Потекла кроў. Нязносны боль працяў усё цела і душу. Лютае стаўленне катаў і здзекі натоўпу Езус цярпеў моўчкі. Святы Францішак мог паўтарыць словы Паўла: «Я ношу на теле раны Езуса, і я укрыжаваны разам з Христом». Езу найпаслухмянейшы, добровольно падпарадковваешся катам, каб до конца выканаць волю Айца. Учыні, Пане, каб і я выконваў волю Божую. Няхай маё сэрца прыхінецца да Тваіх ран, каб адтуль чэрпаць моц і здольнасць падпарадкавацца Тваёй волі. Маці Божая балесная, аддаёмся Тваёй апецы, не хочам больш грахамі укрыжоўваць Езуса Хрыста, Твайго Сына. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, давяраем Табе. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бог раскрыўшы муку сваю, свет откупіў Ты. На алтары крыжа узвышана збаўленне свету. Христус узвышаны, каб усіх прыцягнуць да сябе. З крыжа просіць аб прабачэнні усім нам. Злачынцу абяцае рай, людзям аддае сваю маці, у рукі Айца аддае свой дух, уваходзячы ў брамы смерці. Там чакаюць яго адкрытыя абдымкі Айца. Гэтая смерць становіцца пачаткам новага жыцця. Падобным чынам Францішак вітаў сястру, цялесную смерць. Верыў, што гэта толькі пачатак жыцця і шчасця ў Богу. Па гэтым моманце сумаваў і ўздыхаў. Смерць з Богам і ў Богу не можа быць страшнай. Любы збаўца мой, ушаноўваю Твой крыж, на якім Ты памёр дзеля мяне, каб заслужыць для мяне ласку еднасці з Богам і вечнага жыцця. Дапамажы мне захаваць яе на ўсё жыццё, каб я, стаўшы калісьці на парогу уласнай смерці, мог Табе яе паказаць. Маці Божая балесная, якая пад крыжам Езуса выпрасіла ласку на вяртанне разбойніку, выпрасі ласку на вяртанне усім грэшнікам. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрад веку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бог раскрыўшы муку сваю, свет откупіў Ты. Ужо здзейснілася ўсё да канца. Споўніліся прароцтвы. Езус застаўся на крыжы, дазволіў, каб знялі яго ягоныя сябры і вучні, якія цела ягонае аддалі маці балеснай. Францішак, любячы Езуса, хацеў кожнае слова яго запавету выканаць з любоўю. Езус нібы пячаццю
адціснуў на ягоным целе свае раны, а нашчадкі увекавечылі на абразах, як Францішак містычным чынам далікатна здымае Хрыста з крыжа, а Езус з любоўю даручаецца яму. Праз заступніцтва Маці Божай Балеснай прашу Цябе, Езу, аб ласцы трывання ў маім пакліканні да канца. У якасці ўзнагароды за вернасць пакліканню надзялі мяне дарам сумленнага выканання сваіх абавязкаў. А калі стану на мяжы майго жыцця, выйдзі разам з Тваёй найсвяцейшай Маці, сустрэць мяне і прымі мяне ў валадарства Тваё. Маці Божая Балесная, просім Цябе, будь таксама пры нас у гадзіну смерці і прымі нас у сваё мацярынскія абдымкі. Тваёй абароне. Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Ты за нас терпел от ран, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог, раскрывший руку свою, свет откупил Ты. Найсвяцейшая Маці і кола сяброў дапамагло пакласці цела Езуса ў грабніцу. Пастыр адышоў, што нас палюбіў, Ён кроў за нас праліў, з грэху нас адмыў. Адышоў Ты, Езу, на кароткі час, бо Твая грабніца – гэта толькі брама ў хвалебнае ўваскрасенне. З Христовай грабніцы паказваецца новая вартасць жыцця. Святы Павел кажа, што нашыя часовыя беды яшчэ большую і бязмежную поўню хвалы будучага веку здзяйсняюць у нас. Францішак дадасць, за дробныя пакуты хвала бясконцая, таму варта папрацаваць. Маці Балесная, ля грабніцы Твайго Сына выпрасі мне гэтую ласку, каб кожная мая святая камунія была суцяшэннем Пану Езусу за холад грабніцы. Падрыхтуй маё сэрца на прыняцце Бога і дапамажы мне жыць без грэху, чакаючы спаўнення вялікай надзеі Твайго Сына, і я ўваскрашу Яго ў апошні дзень. Маці Божая Балесная, будь нам радаснай Маці і дапамажы, каб мы з Табою разам радаваліся ў небе навекі. Сэрца Езуса – надзея ўсіх, хто ў Табе памірае. Змілуйся над нами. Ты за нас терпел от ран, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Ойча спрадвечны, прымі гэты крыжовы шлях, як суцяшэнне замест нашых грахоў. Няхай памяць крыві, ран і боляў Твайго Сына будзе для нас штуршком для пакуты і перасцярогай прад новым грахом. Ахвяруем гэтае разважанне за навяртанне грэшнікаў, за святы касцёл,
а атрыманы адпуст ахвяруем за тых, хто пакутуе ў чыстцы. Ойче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу И Сыну, и Духу Святому, як была спред веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. у ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Нема большей любови, нема большей любови, як отдать свое життя за сябров своих. Нема большей любови, нема большей любови, як отдать свое життя за сябров своих. Праз хвіліну распачнецца літургія мукі Пана нашага Езуса Хрыста. У гэты дзень святы касцёл не здзяйсняе эўхарыстыі. Настрой зусім не такі, як заўсёды. Алтар без абруса, а крыж заслонены. Учорашняй літургіяй вячэры Пана мы ўвайшлі ў найцяжэйшы для Езуса час. Гэты гадзіны яго мучэнняў.
На працягу ўсяго Вялікага посту мы мелі магчымасць удзельнічаць у набажэнстве крыжовай дарогі і спяваць песні жальбы. Усё гэта яшчэ глыбей дазваляе нам зразумець цярпенне Езуса і яго пакуты. У літургіі мукі Пана няма тону роспачы. Галоўнае месца займае адарацыя крыжа. Літургія захоўвае структуру святой імшы, аднак уся наша ўвага звернута на адарацыю дрэва святога крыжа, якое дапамагае нам зразумець ролю Христовай мукі. Гэта акт Езуса святара, які складае сябе самога ў ахвяру для айца на алтары крыжа. На пачатку сённяшняй літургіі мы не робім знаку святога крыжа, але захоўваем цішыню. Няма спеваў. Усе трываюць у задуме. Святар кладзецца на зямлю уніз тварам. Гэта знак глыбокай адданасці і малітвы, якую зносіў Езус да свайго айца перад адыходам з гэтага свету. У гэтым часе будзем маліцца, каб гэтая таямніца засвяціла ў нашым жыцці багаццем ласкаў і благаслаўленнем на кожны дзень.
помолимся. Узгадай, Пане, про Твою милосердность, освячая Туля вечной опекою Твоих слугов, яких Твой Сын Иисус Христос раскров свою установил пасхальную таямницу, який живе володарить на веки вечные. Читание книги пророка Исаии. «Вождь посчастливит слузе моему, и он узвысится, узнесется, и буде узвеличены. Як многие здивлялися, настолько знявеченый был, як ни у кого выгляд ягонный, а постать яго не нагадывала человечей. Так здивить ён многие народы, короли перед им закрыють вусны свои, бо убачать яны тое, про что им не было сказано, и спознают тое, чего николи не чули. Кто ж поверит тому, что мы чули, и кому открылося плячо Пана? Ён вырос, як паросток перед нами, и як корень сухой земли, не меў ён ни хараства, ни прыгажости, каб мы поглядели на яго, и не меў выгляду, каб прибавить нас. Зняважаны, адрынуты людьми, муж терпения, які спознал слабости, ад якога адварочваюць твар пагаджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашыя хваробы, а мы думалі, што ён пакараны, прыбіты і прыніжаны Богом. Ён зранены быў за беззаконні нашыя, раздаўлены за нашыя правіны, пакаранне міру нашага на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі, кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго усе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны, ён скарыўся, не адкрываў вуснах сваіх, маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе, не адкрыў вуснах сваіх. Пасля уціску і суда яго схапілі. І хто раскажа пра ягоны род, бо ён вырваны з зямлі жывых, за беззаконне народу майго, быў замучаны да смерці. І магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі, і пахаванне з багатым, бо не чыніў насілля, і не было падману ў вуснах ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё ў ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенне сваёй душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх і сам панясе іхнія правіны. Таму дам яму удзел сярод вялікіх, і з моцнымі ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слова Божие. Дякую. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. У Тебе, Пане, я шукаю пристанища, нехай не буду осоромлены навеки. У справедливости Твоей избав меня, у руки Твоей
Отдаю я дух мой. Ты меня откупил, Пане Боже верный. Ойча, Твои руки отдаю я дух мой. Для усіх ворогаў моих я стал посмешищем, нават для суседзяў моих, жахом для знайомых моих. Хто бачыць мяне на вуліцы, уцякае ад мяне. Забытыя ў сэрцах, як памерлы, я падобны да разбітага начыня. Ойча, Твои руки отдаю я дух мой. Спадзяюся на Цябе, Пане, я кажу, Ты мой Бог. У Твоих руках дни мои, вызвали мяне з рук ворогаў моих и гонителяў. Ойча, Твои руки отдаю я дух мой. Няхай светіць аблічча Твоё над слугою Твоим, збаў мяне у сваёй ласкавасці. Будьце мужнымі, няхай будзе моцным сэрца вашае. Усе, хто спадзяецца на Пана. Ойча, Твои руки отдаю я дух мой. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, маючы перша святара вялікага, які прайшоў нябёсы, Езуса, Сына Божага, будзем цвёрда трымацца вызнавання нашага, бо мы маем не такога перша святара, які не мог бы спачуваць слабасцям нашым, але такога, які паводле падабенства зведаў усё выпрабаванні акрамя грэху. Таму наблізімся з даверам да трону ласкі, каб атрымаць міласэрнасць і знайсці ласку для своечасовай дапамогі. Христус у дні цела свайго з моцным голасам і са слязьмі узнёс малітвы і просьбы да таго, хто мог уратаваць яго ад смерці, і быў выслуханы за сваю пакорлівасць. Хоць быў сынам, навучыўся паслухмянасці дзякуючы таму, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаўся для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынаю вечнага збаўлення. Гэта Слова Божае. Хвала Табе, Валадар вяков. Хвала Табе, Валадар вяков. Христос прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай.
Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя понад усялякае імя. Хвала табе, валандар вяков. Мука Пана нашага Езуса Хрыста. У той час выйшаў Езус з вучнямі сваімі за зімні ручэй Кідрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда ўзяў кагорту і прыслужнікаў ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы, што ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім: «Каго шукаеце?» Яму сказалі: Езуса з Назарета. Кажа ім: «Гэта я». Стаяў з імі і Юда, які выдаў яго. І калі сказаў ім: «Гэта я», яны адступілі і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх: «Каго шукаеце?» Яны сказалі: Езуса з Назарета. Езус адказаў: «Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці». Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў: «З тых, каго ты мне даў, я не згубіў нікога». Тады Сымён Пётр, які меў пры сябе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсёк яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас. Але Езус сказаў Пятру: «Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне Айцец?» Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара і ўвайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку перад брамаю, і вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру: «Ці і ты з вучняў гэтага чалавека?» Ён сказаў: «Не». Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было холадна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму: «Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагозе ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў». Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы: «Так адказваеш першасвятару?» Езус адказаў яму: «Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна. А калі добра, чаму б'еш мяне?» Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы. А Сымён Пётр стаяў і грэўся, і сказалі яму: «Ці ты вучняў ягоных?» Ён адрокся і сказаў: «Не». Пэўны слуга першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсёк вуха, сказаў: «Ці не цябе я бачыў з ім у садзе?» Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў: «У чым абвінавачваеце гэтага чалавека?»
Яны сказалі яму ў адказ: Калі б ён не быў злачынцам, мы не выдалі яго табе. Пілат жа казаў ім: Возьмите его вы и судите поводле своего закону. Юдэі сказалі яму: Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму: Ці ты король юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў: Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў: Владарства маё не з гэтага свету. Калі б владарство маё было з гэтага свету, слугі мае б змагаліся, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа владарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму: Дык ты король? Езус адказаў: Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся, на тое прыйшоў на свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму: Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і гаворыць ім: Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі: Не яго, але Барабу. А Бараба быў злачынцам. Тады Пілат узяў Езуса і бичаваў яго, а жаўнеры, сплёўшы вянок з церня, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч, і падыходзілі да яго і казалі: Вітай, кароль юдэйскі. І білі яго па твары. А Пілат зноў выйшаў і кажа ім: Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы і кажа ім Пілат: Вось чалавек. Кажа ім Пілат. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі: Укрыжуй! Укрыжуй! Кажа ім Пілат: Возьмите яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ў ім віны. Юдэі адказалі яму: Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо ўчыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш і зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса: Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат гаворыць яму: Ці не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў: Ты не меў бы надо мною ніякай улады, калі б было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі: Калі адпусціш яго, то не прыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе, на месца, якое называлі Літастрот, па-габрэйску Габбата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны, і сказаў юдэям: Вось кароль ваш. Яны закрычалі: Возьми, возьми, укрыжуй яго. Пілат кажа ім: Я павінен укрыжаваць вашага караля? Першасвятары адказалі: Не маем караля, апроч Цэзара. Тады выдаў ім Езуса на укрыжаванне. І ўзялі Езуса, і несучы для сябе крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота,
Там укрыжавалі яго, а з ім двух іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцкі. Першасвятары юдэяў казалі Пілату: «Не пішы, король юдэйскі, але што ён сказаў, я король юдэйскі». Пілат адказаў: Што напісаў, тое напісаў. Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была без швоў, уся ад верху да нізу тканая. Таму сказалі адзін аднаму: «Не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца». Каб збылося сказанае ў пісанні: «Падзялілі між сабою маю вопратку і аб адзенні маім кінулі жэрабя». Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава, і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў: «Жанчына, вось сын твой». Потым сказаў вучню: «Вось маці твая». І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылася, каб здзейснілася пісанне, кажа: «Прагну». Стаяла пасудзіна, поўная воцату, тады ўздзелі на трысціну губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: «Здзейснілася». І, схіліўшы галаву, сканаў. Паколькі была пятніца, каб не заставаліся целы на крыжы ў суботу, бо гэта быў вялікі суботні дзень, юдэі папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. І прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі укрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён мёртвы, не ламалі яму галені. Толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок. І адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі, бо сталася гэта, каб збылося пісанне. Косць ягоная не будзе зламаная, і ў іншым месцы пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзаф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але ўкрываўся за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела ягонае, і Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў цела Езуса. Прыйшоў Нікадэм
які раней прыходзіў да Езуса ўначы і прынёс сумесь смірны і альясу каля 100 фунтаў. І ўзялі яны цела Езуса і захінулі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На тым месцы, дзе яго ўкрыжавалі, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Слава Табе, Христа. Прысядьце, калі ласка, хто можа. Калі мы цэлебруем муку Пана нашага Езуса Хрыста, таксама, калі вось муку чытаем у пальмовую нядзелю, таксама у Вялікую пятніцу, ёсць гэты вельмі прыгожы і таямнічы момант, калі пасля слоў, што Езус сканаў, мы ўсе становімся на калені і захоўваем цішыню. Я думаю, што калі вось Христос памёр, менавіта тады на Галгоце, можна паглядзець, так задумацца, чаму Марыя і Ян, якія яго вельмі моцна любілі, стаяць побач і не галасяць, і не наракаюць, а як бы трываюць далей у гэтай цішыні, у гэтым спакоі. Бо я думаю, таму што і Марыя, і Ян, яны вельмі любілі Хрыста, але адначасова яны паверылі таму, што ён навучаў. Яны паверылі, што менавіта дзеля гэтага моманту ён прыйшоў на зямлю. Таксама для мяне ў гэтым годзе вельмі вялікім адкрыццём менавіта стала слова «супакой», што, аказваецца, яно есть у малітве, калі святар нам адпушчае грахі ў канфесіянале. Не ведаю, паверыць ці не, столькі гадоў, колькі хажу ў касцёл, з'яўляюся братам, д'яканам, ніколі ў жыцці на гэта не звяртаў увагі. Хачу вам прачытаць гэтыя словы, што калі мы ўжо вызналі ўсе грахі, святар падымае руку і кажа: «Бог, Айцец міласэрнасці, які праз смерць у васкрасення свайго Сына паяднаў з сабою свет і спаслаў Духа Святога дзеля адпушчэння грахоў, няхай дасць табе прабачэнне і супакой». Вось гэтае слово «супакой», я калі прачытаў гэту формулу, мяне ж так як бы абліла трошечку халоднай вадой. Што гэтыя два словы «прабачэнне» і «супакой» яны менавіта з'яўляюцца плёнам таго, што здзейсніў для нас Христос. Што які б наш моцны ці брудны гэты грэх не быў, Христос сваёй смерцю яе касуе. І таму, ведаеце, мы з моладдзю ў гэтым годзе хацелі зарабіць такую дэкарацыю трошечку незвычайную, каб не было рашотак, каб не было, можа, фатаграфіі Езуса, такога сентыменталізму, што вось бедны Езус цярпеў, не ведаю, памёр, я тут цяпер аплаківаю яго смерць. Менавіта мы хацелі прадставіць смерць, грэх, бруд, вось гэту бесформеннасць, безгармонію, чорнае, непрыгожае. Гэта ўсё з'яўляецца плёнам нашага граху. Гэта ўсё з'яўляецца тым, што першародны грэх зрабіў з першымі людзьмі і працягвае на працягу гэтых усіх гадоў рабіць з намі, з людзьмі. Паглядзіце таксама гэтыя плямы, такія ось яны невыразныя, можа несуразныя нават. Не ведаю, што вы думаеце, некалькі меркаванняў я ўжо чуў, што можа і не месца такой дэкарацыі ў касцёле. Вось менавіта наша задумка была такая, каб трошечку вырваць нас усіх з такой ментальнасці звычайнай перажывання Вялікай Пятніцы і падумаць, што браты і сёстры, гэта мой і твой грэх робіць вось гэта з Христом. Гэты бруд, гэтую дысгармонію, гэту непрыгажосць, гэта раблю я і ты. І паглядзіце на Хрыста, што яго моц, яго сіла заключаецца тым, што ён сваёй смерцю, ён уваходзіць у гэты папросту такі вір, у гэтае тарнада. Як ведаеце, што калі ёсць такі вір, ёсць тарнада, што ў самым сярэдзіне ёсць супакой. Ёсць супакой і цішыня поўная. Вось тут менавіта мы гэты супакой
у табернакулю, дзе цяпер прысутны Христос, мы хацелі прадставіць, што ў гэты хаос, беспарадак, ва ўсё гэта прыходзіць Христос і прабачае. Мне і табе прабачае кожнаму з нас. Здесь таксама некаторыя мне казалі, што хтосьці тут бачыць нейкі абраз, хтосьці можа бачыць космас, хтосьці штосьці іншае. Мне вось менавіта гэта інтэрпрэтацыя космосу таксама вельмі падабаецца. Бо я ведаю, што ёсць сярод нас некалькі фізікаў, яны ведаюць таксама, што ёсць такое правіла энтропіі, што гэта наш сусвет, наша вселенная, якая ўвесь час расшыраецца, якая ўвесь час, можна сказаць, разбураецца. Так і мы, людзі, Фрыдрых Ніцшэ сказаў, што мы народжаныя, каб памерці. Вось кожны наш крок на зямлі – гэта адзін невялічкі крок да смерці. Што чалавек так пабудаваны, нават сусвет, наша вселенная так пабудавана, што яна ўвесь час разрушаецца. Паглядзіце, што Христос сваёй смерцю, сваім вось гэтым чынам, ён зноў жа, ён уваходзіць у сярэдзіну, бярэ ўсё на сябе і ставіць усё на месца. Вяртае супакой, дае прабачэнне, дае кожнаму з нас тое, дзеля чаго ён прыйшоў на гэты свет. І вось таксама гэтае слово супакой, яно вельмі цікавае мае значэнне, што габрэі кажуць шалом. Вось гэты шалом, калі пакапацца таксама пачытаць, ён паходзіць ад двух такіх вельмі цікавых паняццяў. Вось калі, напрыклад, будаўнік будуе сцяну, і яна ідэальна роўная. Вось усе гэтыя цаглінкі добра ляжаць на сваім месцы, будаўнік закончыў сцяну і кажа шалом. То есть гэтая сцяна, дзе ўсё на сваім месцы, яна прастаіць сотні, а можа і тысячы гадоў. Таксама другое паходжанне гэтага слова з лацінскай мовы, слова пакс, яно паходзіць ад слова пагаре, гэта значыць плаціць. Калі ў кагосьці вось былі, напрыклад, даўгі, ён прыходзіў іх аддаваў таму чалавеку, каму ён быў вінен, должен, яны жалі рукі і казалі пакс. Вось таксама гэтае пачуццё, што я нікому ўжо больш нічога не абавязаны. Вось паглядзіце, што Христос нам паказвае, што вось гэты, скажем так, шабат, шалом, што вось гэты дзень Хрыста, дзень яго з мёртвых паўстання, ён дае нам гэты супакой, калі вяртае ўсё на сваё месца. Таксама вось гэты доўг, гэтая віна, гэта тое, што вось мы з вами завінілі, ён гэта плаціць. Ён плаціць дзеля таго, каб мы з вами мелі супакой. Як атрымаць гэты супакой, бо я думаю, што можна было б так разважаць, што гэта грэх, гэта бруд, гэта ты і я, але гэта праўда такая, што мы маем гэты супакой. Яна заключаецца ў тым, што Христос, калі вісеў на крыжы, калі паміраў, калі цярпеў, ён ужо думаў пра цябе і пра мяне. У Бога няма абсалютна часу. Ён сваё жыццё аддаў за кожнага з нас. Папросту падумайце на адну хвілінку над гэтай таямніцай, вісячы на крыжу, Христос называў цябе па імені. І матывам вось гэтага паступку Хрыста з'яўляецца вялікая, бязмерная любоў, якую мы бачылі учора ў прыгожым жэсце умывання ног, што якія б яны брудныя не былі, Бог прыходзіць, схіляецца, цалуе, кажа, ты маё дзіцё, любімае, паважанае, шаноўнае, каханае. Нашае заданне адзінае паверыць гэтай любові. Паверыць, што ўсё, што Христос здзейсніў, яно сапраўды было для мяне. І паглядзіце, што гэтая ахвяра таксама Хрыста. Хрыста мы пастараліся паставіць гэтыя кветкі жывыя, гэтую траву, што вось менавіта колер гэтых кветак, ён з'яўляецца такі моцна чырвоны. Вось гэта кроў Хрыста, якая кожнаму з нас дае жыццё. Гэта вось тая цана, якую ён заплаціў, каб мы сапраўды маглі жыць. Каб мы маглі жыць, цешыцца, радавацца, любіць таксама кожны дзень. І паглядзіце, што дзякуючы гэтай любові я знаходжуся сёння тут, у касцёле. Што дзякуючы гэтай любові мае выбары, ці правільныя, ці неправільныя, яны сёння, вось у 2025 годзе, прывялі мяне сюды. Што вось менавіта гэтая вялікая Божая любоў
якая паказвае, што я цябе прымаю такім, які ты ёсць. Я ведаю ўсё абсалютна, ведаю, які ты, што ты, як, дзе штосьці можа не так робіш. Хрысту гэта не перашкаджае абсалютна. Я думаю, што сёння падчас адарацыі, калі будзем падыходзіць, цалаваць гэты крыж, то няхай сапраўды гэта будзе такі знак падзякі менавіта Богу за то, што Ён мяне збаўляе, за то, што Ён мяне любіць, але таксама і падзяка Богу за маю гісторыю жыцця, што не гледзячы на мае выбары, што Ён мяне сёння тут прыводзіць і што я хачу быць тут. Таму няхай, браты і сёстры, гэтая смерць, якую мы сёння тут цэлебруем, сапраўды, дзякуючы Хрысту, прынясе нам усім прабачэнне і супакой. Амén. Паўстаньце, калі ласка, цяпер адбудзецца малітва вернікаў. Молімся, наймілейшае, за святы Божы касцёл. Няхай наш Бог і Пан адорыць яго супакоем, еднасцю і ахоўвае яго на ўсёй зямлі. А нам дазволіць жыць спакойна і бесклопатна, праслаўляць Бога Айца Усемагутнага. Всемогутный вечный Божа, у Христе Ты объявил свою славу всем народам. Заховай справу своей милосердности, каб Твой костел, рассеянный по всем свете, с непорушною верою трывал вызнаваний Твоего имя святого, раз Христа, Пана нашего. Молімся за нашага папу Францішка. Няхай наш Бог і Пан, які абраў яго для выканання найвышэйшай пастырскай улады, захоўвае яго ў здароўі і бяспецы для свайго святога касцёла, каб ён кіраваў святым Божым народам. Всемогутный вечный Божа, Твоя мудрость всім кіруе. Глянь ласкаво на наши просьбы, и у Твоей добрыні захавай обранного для нас папу, каб люд христианский, які кіруе Твоя рука, под уладою найвышэйшага пастыра, умацаваўся ў веры і любові, праз Христа, Пана нашага. Молімся таксама за нашага біскупа Юзафа, за ўсіх біскупаў, святароў, д'яканаў, за ўсіх, хто служыць касцёлу, за ўвесь народ верны. Всемогутный вечный Божа, Твой Дух освячая весь костел и ним кируя. Выслухай наши покорные просьбы за все станы костела,
каб, дякуючи Твоей ласцы, верно Тебе служили. Раз Христа, Пана нашего. Молимся за катехуменов. Няхай наш Бог и Пан отчинить ихнее сердце и брамы своей милосердности, каб отрымавши у купели одрадження отпущення усіх грахов, з'єдналися з нами у Єзусе Христе, Пану нашим. Всемогутный, вечный Боже, Ты неоспыдно забогачаешь костел Твоим новым потомством. Повеличь ласку веры и познания у катехуменов, каб яны отродженной водою хросту долучились до Твоих усыновленных дя Тебе. Раз Христа, Пана нашего. Молимся за усіх братов, что верать у Христа. Няхай наш Бог и Пан учинить, каб яны імкнулися до правды. Няхай збяре их и захоўвае у адзіным касцёле. Всемогутный, вечный Боже, Ты рассеянных сбираешь, собранных заховаешь в одинстве. Глянь ласкаво на усіх, хто верить в Твоего Сына, и учини, каб тые, кого освятил один их рост, были з'єднаны щирой верою, взаимной любовью. Раз Христа, Пана нашего. Молимся так само за жидов, дачи их продкаў прамаўляў Пан Бог, каб ён дапамагаў ім умацоўвацца ў любові да Яго і ў вернасці Ягонаму запавету. Всемогутный, вечный Боже, Ты дал свое обетцание Абрахаму ягоным нащадкам. Выслухай ласкаво молитвы Твоего костела, каб люд, что был первым народом обраным, змог досягнуть полноты откупления. Раз Христа, Пана нашего. Молимся за тых, хто не верить у Христа, каб і яны, наполненные святлом Духа Святого, могли ступить на дорогу збавления. Всемогутный, вечный Боже, дай, каб тые, хто не визнає Христа, ходячи перед Тобою за щирим серцем, знайшли правду. А нам допомагай, что раз глибей спостигать таємниці Твоего життя и взрастать взаимной любовью, каб мы были досконалыми свидками Твоей любови у свете. Раз Христа, Пана нашего. Молимся за усіх, хто не верить у Бога, каб по щирости сердца ішли за тым, что правдивое, и так могли знайти самого Бога. Всемогутный, вечный Боже, и так створил всех людей, каб сумуючи по Тебе Тебе шукали,
а знайшоўшы жылі ў супакоі. Учыні просім, каб сярод перашкодаў заўважаючы знакі Тваёй дабрыні і сведчання добрых учынкаў тых людзей, хто ў Цябе верыць. Яны з радасцю вызнавалі веру ў Цябе, адзінага сапраўднага Бога, Яйца ўсяго роду людскога, праз Христа, Пана нашага. Молімся за ўсіх, хто кіруе дзяржавамі. Няхай наш Бог і Пан кіруе іхнымі намерамі і сэрцамі паводле сваёй волі, каб усе мы жылі ў сапраўднай вольнасці і супакоі. Всемогутный вечный Божа, у Твоих руках человечее сердце и законы усіх народов. Глянь ласкав на тых, хто нами кіруе, каб з ласки Твоей во всім свете панавали трывалы супокой, добробыт народа и свобода веры. Раз Христа, Пана нашего. Молімся, наймілейшае да Бога Айца усемагутнага, каб ачысціў свет ад усялякіх непаразуменняў, адхіліў нас ад хваробы, вызваліў ад голаду, адчыніў вязніцы, разарваў кайданы, пажадаў даць бяспеку і шчаслівае вяртанне падарожным, здароўе хворым, а тых, хто памірае, адарыў збаўленне. Всемогутный вечный Божа, суцяшэнне засмучаных і моц терпячых, пачуй молитвы тых, хто кліча Цябе ў цярпенні, каб усе яны радаваліся, што ў патрэбе іх не пагінае Твоя милосерднасць. Раз Христа, Пана нашага. Ужо пачынаючы ад 5-й нядзелі Вялікага посту, мы бачым прыслонены крыж. Падчас літургіі мукі адбываецца яго урачыстае адсланенне. Габрэі не прызнаюць знаку крыжа Езуса, але для нас ён з'яўляецца сілай і мудрасцю Бога. У гэтым знаку нашае адкупленне. Пасля адсланення крыжа станем на калені і праз хвіліну захаваем глыбокае маўчанне. Пасля будзе адарацыя. Дорогие браты и сестры, так для практики скажу, что бачите нас шмат, и каб эта адорация крыжа адбылася так спраўна, каб нікому дрэнна не стало, то прапаную наступным чынам, каб гэта адбывалася. Пастроімся за міністрантамі ў 2 радочкі, як да камуніі. Вельмі прашу вас, не ідзіце на каленях да крыжа, падыдзіце так, як да камуніі, ось укленчыць на першую ступенечку, і калі хто жадае, можна пацалаваць, альбо дакрануцца, альбо просто пакланіцца, слова Езусу сказаць, і потым вярнуцца на сваё месца. Сёння пасля літургіі і заўтра праз увесь дзень можна будзе сколькі заўгодна часу пабыць пры крыжы, дакрануцца яго. Таму цяпер, калі ласка, прашу аб такой практычнасці.
Вось древа крижа, на яким помер Збавца свету. Отец поклона. Вось древа крижа, на яким помер Збавца свету. Отец поклона. Вось древа крижа, на яким помер Збавца свету. Отец поклона.
тяжко упавши, ніби кет з Івану, стогне от болю, кривать рани нашого Пана. Єрусалема,
Святая камунія паходзіць з дароў кансакраваных падчас імшы вечары Пана. Цяпер мы адаравалі крыж Езуса, а праз хвіліну святар пакажа нам не сімвал, але сапраўднае цела Хрыста. Цела – гэта Ён сам, які за нас цярпеў і памёр. З глыбокай удзячнасцю прымем цела Хрыста у нашыя сэрцы. Памятаючи збавенные заповеди Божьим, наставлением наученные, осмеливаемся казать: «Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого. Дай ласкаво супокой у дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі исполнения шчаслівай надзеі, прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Гэта Христос, баранник Божий, это той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўленая душа моя.
Молимся. Всемогутный, вечный Боже, раз благословленную смерть воскресения Христа Ты отрадил нас, заховай у нас плен Своей милосердной ласки, и дай-ка праздуделу этой таямницы мы завсёды отдано Тебе служили, раз Христа, Пана нашего. Коротенькие об'яви, дорогие браты і сёстры. Шчыры вам дзякуй за прысутнасць, за гэтую супольную малітву. Літургія працягваецца. Пасля заканчэння вось гэтай літургіі мукі Пана запрашаем тых, хто можа застацца альбо выйсці прагуляцца і вярнуцца. Наша моладзь будзе разам з францішканскім ордэнам свецкіх праводзіць чуванне пры крыжы. Вось, яно распачнецца перад 21 гадзінай навеннай да Божай міласэрнасці і патрывае да поўначы. Вось, можна будзе далучыцца, завітаць, разам памаліцца. Заўтра найсвяцейшы сакрамент ужо будзе раніцай у гробе і распачнём наш дзень малітоўны малітвай jutranні а 8 раніцы, у 8 раніцы. Благословение страваў на великодны стол, прыгадаю, што будзе з 10 па 16 гадзін кожныя паўгадзіны. Калі надвор'е не зменіцца, то будзе на вуліцы, вось перад сцэнай, дзе была пальмовая нядзеля, там паставім сталы і там паблагаславім. Ну хіба што рэзка нейкі лівень пойдзе, тады нешта будзем думаць. І вельмі моцна запрашаем усіх, хто можа, на пасхальную вігілію, якую распачнём о 23 гадзіне. Вось, добра ведаем, што трывае ў нас даволі доўга. Вось, дзесь звычайна мы заканчваем а 3-4, неяк так. Вось, але жадаю ўжо заўтра таксама тым, хто пойдзе, таксама не баяцца падкрапіцца, сілы патрэбны. Это сёння нас абавязвае сціслы пост. Заўтра ўжо сціслы пост не абавязвае. Вось. І прыгадаю, што на пасхальную вігілію варта ўзяць свае хрысцільныя свечкі. Да, будзем аднаўляць хросныя абяцанні. Калі хрысцільных няма, ну хоць якія. Вось, добра. Здаецца, ўсё. Цяпер адбудзецца такі момант, што у гэтым годзе мы
не пераносім адразу на свяцейшы сакрамент у грабніцу, але так вырашылі застацца даўжэй пры крыжы. Таму ў цішыні літургія закончыцца і потым можна будзе патрываць, памаліцца ў цішыні перад крыжом. Схилите ваши головы на благословение. Просим Тебе, Пане, спошли щедрое благословение на народ Твой, який у надії на свое воскресение ушановал смерть Твоего Сына. Отпусти Ему провины от дары с утешением, умацуй Его у святой веры и дай Ему надею на вечное избавление. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в упокое Христовым. Тебе
Новенна перед святом Божьей милосердности. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Перший день. Езу наймилосерднейший, только Ты літуешься над нами и пробачаешь нам. Не зважай нам грехи наши, але на довер, які ускладаем на бесконцую добрыню Твою, прими усіх нас додому найлітастивейшего сердца Своего и не отпускай нас з Яго навеки. Просим Тебе, праз любовь Твою, якая яднае Тебе з Отцом и Духом Святым. Ойче спрадвечны, глянь воком милосердности Своей на бедных грешников и на ўсё чалавецтва, якое укрыто у найлітастивейшем сердце Езуса, и дзеля Яго болеснай муки окажи нам свою милосердность, каб мы прославляли всемогутность Твоей милосердности на веки вечные. Амин. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего ежедневного дай нам. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Веру у Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и у Иисуса Христа, Сына Яго Одиного, Пана нашего, які быў зачаты ад Духа Святого, нарадзіўся з Девы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Отца Всемогутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святого, святы касцёл каталіцкі, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное.